Аднойчы святар заканчваў аб'явы падчас святой імшы і бачыць, як маці супакойвае хлопчыка, які сядзіць на першай лаўцы. Яна кажа яму, што хутка ўсё скончыцца, але безнадзейнае дзіця на ўвесь голас адказвае: «Гэта ніколі не скончыцца». Дарагія браты і сёстры, сёння мы будзем размаўляць пра менталітэт пераадолення. Гэта справа датычыць не толькі святой імшы, але нашага жыццёвага стрэсу. Бо Езус дае нам супакой, але цяжка быць у гэтым свеце у супакоі. Адным з галоўных ворагаў супакою з'яўляецца менталітэт пераадолення. Гэты менталітэт характарызуецца пачуццём, што мы прыгнечаныя і з'яўляемся ахвярамі пастаянных стрэсаў жыцця. Аднак заўсёды, калі чалавек хоча пераадолець праблемы сілай сваёй волі, ён сутыкаецца з моцным пачуццём адзіноты, таму што ўвесь свет для яго выглядае як вораг у барацьбе. Згодна з менталітэтам пераадолення, рэлігійная або духоўная практыка мае сэнс толькі ў тым выпадку, калі яна дапамагае адаптавацца да цяжкасцяў жыцця і дае сілу для іх вырашэння. Але калі ёсць іншая дапамога, то ў гэтым выпадку вера губляе свой сэнс для чалавека. І таму моладзь перастае наведваць касцёл. Што з гэтым рабіць? Калі ў нас узнікаюць падобныя пытанні, важна вярнуцца да вытокаў, да духоўных пачаткаў. Езус хацеў сфакусаваць погляд вучняў на сабе, каб людзі паверылі, што Езус ёсць Пан. Але якім чынам Езус пачынае сваё грамадскае жыццё? Няўжо ён пачынае з евангелізацыі? Няўжо ён пачынае казаць аб тым, як пераадольваць цяжкасці? Няўжо ён распавядае пра крыж, пра пакуты? Не. Ён папросту даў віно у Кані Галілейскай. Вучні сказалі: «Езус ёсць Пан». Дарагія браты і сёстры, наша заданне не ў фармаванні менталітэту пераадолення. Наша місія заключаецца ў стварэнні асяроддзя і духоўнасці Каны ў Галілеі. І для гэтага важна не кантраляваць, а проста суправаджаць людзей. Бо Христос жыве ў кожным з нас. Калі мы суправаджаем іншых у іх радасцях і смутках, суправаджае іх таксама і Христос. Бо для людзей важна ведаць, што сярод іх ёсць прарок.